Як арганізаваць школьнікам цікавы, а галоўнае бяспечны адпачынак на зімовых канікулах. Пра гэта сёння ішла размова падчас прамога эфіру праграмы «Задай пытанне ўладзе» на радыё «Гомель плюс». Гостем студыі стаў намеснік старшыні камісіі па справах непаўналетніх гомельскага аблвыканкама Яўген Міткевіч. Новы год – клапотны час, аднак у перадсвяточнай мітусні дарослыя ні ў якім выпадку не павінны забываць пра сваіх дзяцей. Падчас зімовых канікулаў у школьнікаў з'яўляецца шмат вольнага часу. Галоўная задача бацькоў і ўсіх суб'ектаў профілактыкі – арганізаваць яго з максімальнай карысцю і бяспекай. Как і обычно, традиционно разработан областной план «Новый год без правонарушений», который предусматривает различный комплекс мероприятий, направленных на профилактику негативных явлений в подростковой среде, ну а также на профилактику гибели детей от внешних причин. Данным планом будут задействованы все субъекты профилактики, в том числе и подразделения отделов по чрезвычайным ситуациям, инспекции по делам несовершеннолетних, освод, ну и, соответственно, субъекты профилактики, в частности, это учреждения образования, культуры и спорта. На зимовых каникулах во установах адукации Гомельской области будут працаваць больш як 350 лагеров. Спортивные и культурные мероприемствы, гульни, экскурсии, наведывание театров и музеев. Формы и виды занятости детей самые разные, однако усе яны накіраваны на то, как притягнуть их до корыстной справы, творчести и саморазвития.